У адной краіне аднойчы цалкам забанілі відэагульні. І не таму, што чыноўнікі раптам вырашылі, што геймеры небяспечныя, а таму, што яны рукажопы. У пачатку 2000-х у Грэцыі прынялі закон супраць гэмблінгу. Вось толькі напісалі яго так шырока, што пад забарону трапілі ўсе электронныя гульні. Абсалютна ўсе. Аркадныя аўтаматы, камп'ютары в інтэрнэт-кафэ і нават банальныя онлайн-шахі. Паліцыя канфіскоўвала камп'ютары, бізнес панікаваў, а ўладальнікі інтэрнэт-кафэ ўсё ж такі намагаліся даказаць, што відэагульні гэта не казіно. Сітуацыя дайшла да суда, і ўжо суддзя адкрытым тэкстам сказаў: «Вы шо, еба?» Законатворцы апынуліся ў смешным стане, а краіна стала прыкладам таго, як адна неўдалая фраза ў законе можа ператварыць рынак відэагульняў на пустэчу. Праз некалькі месяцаў забарону ўдалося адкаціць, але Грэцыя ўсё адно стала легендай. Краінай, якая хоць і выпадкова, але цалкам забаніла відэагульні. У мяне ўсё. Па-па!